Чытаем на Літрадыё. Вы слухаеце падкаст «Адкуль бяруцца кнігі», у якім пісьменнікі і пісьменніцы дзеляцца асабістымі гісторыямі ды прыадкрываюць таемную механіку творчасці. Паэзія Віктара Жыбуля – гратэскны, парадаксальны свет, сплецены са сноў, алегорый і страшных дзіцячых фантазій. Іранічныя на першы погляд вершы дапамагаюць аўтару асэнсоўваць сумныя падзеі, пераадольваць экзістэнцыйныя тупікі і нават суняць фізічны боль. Усё, што адбываецца ў жыцці, можна давесці да абсурду, мяркуе паэт. Амаль усё, бо часам рэальнасць абсурдная настолькі, што яе не пераабсурдзіш. Віктар Жыбуль пачаў пісаць вершы ў дзяцінстве, пра якое ў гэтым выданні падкасту згадвае шмат. А яшчэ ён распавядае пра тое, як у часы бумбамліту знайшоў сваю перфарматыўную манеру чытання, чаму баіцца мёртвых дрэваў і як разам з Верай Бурлак з адной абдрукоўкі прыдумалі мастацкі кірунак улапішызм. Раздзел 1. Асабістыя падзеі, якія паўплывалі на паэта. Частка 1. Траўма дзяцінства. Так, безумоўна. Магу прыгадаць свае траўматычныя ўспаміны з дзяцінства. Калі я быў яшчэ ў дзіцячым садку, у нас была адна выхавацелька, якой мы ўсе пабойваліся. Аднойчы яна мяне паставіла ў кут, як яна сказала, за бездзелие. Была зіма, быў мароз, ну і мы з нашай групай садка гулялі там у двары. Кожны неяк паспеў знайсці сабе занятак, нехта там ляпіў снегавіка, нехта гуляў, здаецца, у хакей, вось, а я ўсё ніяк не мог знайсці сабе занятак. Я пачаў ляпіць снежкі ў мяне ў руках рассыпаліся, і вось адбылося тое, чаго я больш за ўсё баяўся. Гэтая выхавацелька паклікала мяне да сябе. Ну-ка, ідзі сюды, а цяпер ты станеш у кут. Знаеш за што? За бездзелие. І я ў выніку прастаяў доўга на марозе ў куце веранды. Проста гэта цяпер, праз шмат гадоў, я, напрыклад, магу сказаць, што выхавацелька была садысткай, там ці яшчэ нейкую такую выснову зрабіць, што, магчыма, гэта найгоршы ўплыў савецкага выхавання ці нешта такое. А тады ж як усё падавалася, што дарослыя амаль заўсёды маюць рацыю, і, значыцца, я сапраўды вінаваты. Магчыма, праз гэта ў мяне з'явіўся нейкі такі адначасовы комплекс віны, калі я пачаў сябе адчуваць вінаватым у чымсьці, чаго нават не рабіў, але разам з тым я адчуваў і нейкі такі унутраны супраціў гэтаму. І яшчэ прыгадваецца зноў жа з жыцця дзіцячага садка, як калі я ўжо быў у падрыхтоўчай групе, нам выхавацелі сказалі прынесці ў дзіцячы садок нашыя улюбёныя кнігі. Мы іх прынеслі, і ў нас іх сабралі і не вярнулі назад. Вось гэта ўвогуле ўжо нешта такое, што нават не падуладна розуму. Я дагэтуль проста мучаюся ў нейкіх думках, чаму яны так зрабілі, навошта ім гэта было трэба. Напрыклад, трэба было з цікаўнасці, што мы такое чытаем, але чаму не вярнулі? Дагэтуль пытанне вісіць у паветры. Частка 2. Шчаслівы ўспамін з дзяцінства. Калі я зноў жа быў яшчэ ў дзіцячым садку, то на лета мяне мама часам забірала да сябе на працу. Яна працавала ў канструктарскім бюро, якое займалася распрацоўкай рознай харчовай тэхнікі. Мама была інжынерам, але яна і загадвала бібліятэкай гэтай установы. Бібліятэка – гэта, разумееце, пакой даволі вялікі, застаўлены стэлажамі. І вось мама мяне туды саджала, давала якія-небудзь кніжкі. Кніжак там цікавых для мяне было мала. Там усё пра розныя, напрыклад, аўтаматы з газіроўкай, там пра абсталяванне хлебапякарняў,
Прычым гэта ўсё там вельмі такой складанай навуковай мовай апісана, з разнастайнымі схемамі, але было і некалькі кніжак такіх больш мне зразумелых, напрыклад, кніга пра грыбы, дзе шмат карцінак было. Былі кнігі пра гісторыю Мінска, як не дзіўна, я вельмі любіў іх гартаць. Энцыклапедыя была, але акрамя гэтага мама знаходзіла розныя іншыя сродкі, каб я там не сумаваў. Аднойчы яна мяне засадзіла за друкарскую машынку. Мне мама паказала, як друкаваць. Адзінае, што не засвоіў, гэта як ставіць прабелы. Ну і вось мама, значыцца, пайшла працаваць, а я сяджу за гэтай друкарскай машынкай. Спачатку друкую увогуле ўсё запар, так друкую даволі хаатычна, то лічбы, то літары. Мяне проста захапіў сам па сабе працэс, як гэта робіцца. Але потым я вырашыў, а чаму б не набіраць нейкія там асэнсаваныя словы. Ну і я набраў невялічкі, умоўна кажучы, празаічны тэксцік, але без прабелаў. Ну і потым прыходзіць мама, я ёй паказваю. Мама так глядзіць, здзіўляецца: ого, ты тут цэлы тэкст набраў, але прабелаў няма. Ну і давай мне паміж словамі там расстаўляць алоўкам гэтыя рысачкі, каб аддзяліць словы. А потым мама паказала мне некаторыя там хаатычныя спалучэнні літар, якія я там набраў, і сказала: а чаму б табе з гэтага не зрабіць імёнаў персанажаў? Вось, напрыклад, там стаяць побач літары Я, Ф, Е. Вось назаві свайго героя Яфй. Ну, я і назваў. Потым у Яф'я з'явіліся браты Эфй і Выфй. А потым мама над гэтым усім напісала ўжо фламастэрам новости і дата там нейкага там ліпеня 1984 года. Вось, выглядала даволі забаўна. Частка 3. Сям'я. Так атрымалася, што ў нашай сям'і ўсе нешта пісалі. Вось мой дзед пісаў вершы, захаваўся ягоны нататнік з вершамі, але ён пісаў нешта кшталту такой альбомнай лірыкі, пераважна вершы да пэўных дат, там, скажам, вершы прысвечаныя ці то нейкай гадавіне перамогі, ці то сустрэчы з сябрамі аднапалчанамі. Або вершы для насценгазеты ён пісаў, а працаваў ён у кадравым аддзеле завода «Крышталь» на вуліцы Кастрычніцкай. Мама, то бок дзедава дачка, таксама пісала вершы. У яе было і з музыкай няблага. Яна скончыла музычную школу, скончыла інстытут замежных моў, тагачасны ІНЯС, ведала нямецкую мову, ангельскую. Яна недзе там, можа, год ці два папрацавала ў школе, але ў выніку пайшла ў інжынеры на больш спакойную працу. Так атрымалася, што мама неяк так мне даволі рэдка чытала свае вершы. Часам яна выдавала нейкія такія экспромцікі з розных нагодаў, але друкавацца яна амаль так не друкавала іх. Я калісьці распытваў, ці былі ў яе, напрыклад, публікацыі ў газетах, часопісах. Яна сказала, што была публікацыя калісьці ў газеце «Знамя юнасці» яшчэ ў студэнцкія гады, але гэта былі не вершы, а нейкі палемічны артыкул. Потым яна часам змяшчала вершы ў інтэрнэце на паэтычных сайтах. Некаторыя вершы сталі для мяне ўвогуле адкрыццём, калі я гэта пачытаў, пабачыў. Зразумеў, што неяк так я недастаткова ведаў сваю маму у гэтым плане. Вось у яе быў нейкі такі ўнутраны свет, які яна не заўсёды імкнулася раскрываць, можа, саромілася. Памятаю, калі я быў маленькі, то адзін верш напісала і мая бабуля. Яна намалявала ў альбоме коціка і напісала «Коцік мурлыка, імя яго Міка», і далей пра коціка. Як ён палюе на мышак. Бацька мой
вершаў амаль не пісаў, але ўсё ж такі, калі ён ажаніўся з маёй мамай, то гэтай падзеі ён таксама прысвяціў верш. І яшчэ пра гэта трэба абавязкова сказаць. Усё ж такі з усіх маіх сваякоў найбольш актыўна пісаў вершы мой дзядзька, мамін брат. Ён не толькі пісаў, але і рабіў да сваіх вершаў малюнкі. Ці то да малюнкаў вершаваныя подпісы, як тут сказаць. У нас захоўваюцца некалькі ягоных сшыткаў з вершамі і малюнкамі. Там ёсць і вершы, і цэлыя паэмы. Любіў ён яшчэ пісаць на аркушах фармату А4, напэўна, таму што на іх вельмі зручна і намаляваць нешта. І ён на маю творчасць, я лічу, паўплываў. Быў нават вершаваны тэкст, які мы з ім разам прыдумлялі. Хоць мне тады было гадоў каля 10 недзе. Дзядзька быў вайскоўцам у адстаўцы, але па ўсім было бачна, што вайсковая служба яму блізкая не была, і мала таго, у яго было вельмі добра з фізікай і тэхнікай, і ён меў нават патэнты на асабістыя вынаходніцтвы. То бок цяжка нават было сказаць, хто ён быў больш, фізік ці лірык. Ён вельмі неяк так спрытна і ўдала мог адрамантаваць любую рэч з побытавай тэхнікі. Напрыклад, там прас, тэлевізар, радыё. Неяк памятаю, у нас дома вісеў нейкі стары дабіты транзістарны прыёмнік, і дзядзька часам трымаў яго ў руках і разважаў, што гэта ж яго можна разабраць на запчасткі, а з запчастак панарабіць розных, напрыклад, музычных цацак, якія б там пішчалі, трышчалі, падавалі нейкія сігналы. І я яго тады прасіў: зрабі, там мне цікава, як гэта будзе выглядаць. Карацей, так ён і не зрабіў. Так што ўсе патрошку нешта папісвалі. А ў мяне гэта... У мяне гэта набыло нейкія такія глобальныя маштабы і зацягнулася. Маме падабалася, бацьку не падабалася. Тут рэч такая, што мае бацькі абсалютна розныя людзі. Я здзіўляюся, як яны ўвогуле сышліся разам і што іх увогуле аб'ядноўвала. Гэта для мяне загадка і дасюль. Проста мама, яна з такой сям'і інтэлігентнай, а бацька з вёскі. Хоць ён і, напрыклад, майстар спорту, але нейкімі такімі памкненнямі ён жыў, больш прыземленымі, скажам так. Я баюся, што такая з'ява, як паэзія, для яго проста занадта складаная. Ён хоча, каб усё было проста і зразумела. А у мяне такая творчая манера, якая, наадварот, неяк так выходзіць за рамкі простасці, разбівае іх. З гледзяшча бацькі, напэўна, большасць маіх вершаў незразумела пра што, ды і большасць вершаў я яму і не паказваў. Памятаю, калі ў мяне з'явілася першая публікацыя, то бацька таксама быў вельмі рады, ён гэты часопіс узяў, там бегаў з ім, там паказваў сябрам усім, прынёс на завод, там таксама паказваў, зусім зашмальцаваў гэты часопіс. Але яму быў важны сам факт, што вершы майго сына надрукавалі. А пра што там гэтыя вершы? Гэта ўжо, напэўна, была справа 10-я, і калі ён пачаў потым учытвацца, то нешта, не зайшло яму, карацей. Мама мяне заўсёды падтрымлівала у літаратурным плане. Яна радавалася маім публікацыям. Напэўна, яна мною ганарылася, гэта адчувалася часам. Недзе ў мяне ёсць фота, дзе мама сядзіць дома ў фатэлі, а ў яе руках зборнік бумбамліта «Тазік беларускі». Частка 4. Каханне.
Тут просто ёсць пэўныя тонкія нюансы, і я просто, напэўна, не магу дэталёва пра гэта расказаць, але скажу, што калі адчуваеш да кагосьці моцнае пачуццё, то звычайна на творчасці гэта адбіваецца. І адбіваецца станоўча. Ну і вядома ж, адчуваеш сябе як бы ў палёце, адчуваеш сябе працаздольным, хочацца нешта ствараць, але, што цікава, вершы, якія пішуцца ў такі час, яны не абавязкова могуць быць пра каханне, яны могуць быць пра ўсё, але вось гэты запал, ён у іх будзе. Калі браць тэму кахання, то выходзіла такая анталогія вершаў пра каханне, называлася «Яна і я», уклаў яе Владзімір Сіўчыкаў, і там ёсць і мой верш «Я хочу паварушыць тваім хвастом, я мару падыхаць тваімі жабрамі, і каб шырэй наглядзецца тваім хараством, з вачэй сваіх сцерці водарасці швабрую. Ад цябе па вадзе разыходзяцца кругі з-пад цяністага куста эладэі. Ты лямпавыя промні збіраеш у стагі. Навучы мяне так, я не ўмею. Мы сядзім і чакаем, што будзе далей, не хаваючы закаханыя твары. Я хочу да цябе дакрануцца, але мы жывем у розных акварыумах. Гэта верш 1998 году, калі я адчуваў сябе на нейкім, так можна сказаць, раздарожжы кахання. Вось я адчуваў нешта моцнае да адной дзяўчыны, але было бачна, што мы людзі розныя і разам нам усё ж такі не быць. Частка 5. Выпадковасць. Ну што лічыць за выпадковасцю? Усё нашае жыццё складаецца з нейкіх выпадковасцяў, хоць нехта трактуе наадварот, што ў свеце нічога выпадковага няма, што ўсё, што адбываецца, яно дзеля чагосьці. І калі, напрыклад, гадоў у 12-13 я пабачыў сон, нібыта я знаходжу на паліцы нейкую кнігу, разгортваю яе, пра што яна я не памятаю, але былі там нейкія патаемныя веды, то мне пасля гэтага сну таксама захацелася напісаць кнігу. Ну і што ў выніку я аўтар некалькіх кніг паэзіі. Але бывае так, што як бы крыніцай для нейкай творчай дзейнасці можа быць даволі забаўная выпадковасць. Вось калісьці мне упершыню ў рукі патрапіў альманах «Скарыніч» з публікацыямі перапіскі сяброў літаб'яднання «Узвышша». Каштоўная публікацыя, цікавая, але публікатары кепска расчыталі некаторыя словы, і таму сям-там трапляліся памылкі, абдрукоўкі. І вось там у перапісцы Язэпа Пушчы з Адамам Бабарэкам пералічваюцца еўрапейскія літаратурныя і мастацкія кірункі першай трэці 20-го стагоддзя, але замест унанімізм там было набрана улапішызм. І я так думаю, вау, круто, гэта ж можна рэальна заснаваць кірунак, які вось так бы называўся. Карацей, я пра ўсё гэта пачаў разважаць, ну і нейкую такую большую увагу аддаваць вось гэтым памылкам і абдрукоўкам, якія час ад часу з'яўляюцца у тым ліку ў навуковых тэкстах, вось у публікацыях. Просто да мяне прыйшла тады такая ідэя, што дзякуючы гэтым абдрукоўкам ствараецца нейкая альтэрнатыўная рэальнасць, што вось як бы не было ніякага улапішызму, а вось ён ёсць. І тое самае, калі робяцца памылкі, напрыклад, у прозвішчах. З'яўляюцца таксама асобы, якіх ніколі не было, але вось чытаем друкаваны тэкст, там згадваецца такі чалавек і нават пішацца пра тое, што ён рабіў. То бок гэта нейкія такія беларускія варыянты паручніка Кіжэ, ці як тут лепей сказаць. То бок я пачаў вось разважаць, калі б
існаваў такі кірунак улапішызм, які б ён быў, якія былі б творы. Ну і прыйшоў да высновы, што таксама творы пабудаваныя на нейкіх такіх выпадковасцяў, як бы творы, якія ўзніклі амаль што з нічога. Магчыма, гэта нейкі такі варыянт так званай found poetry. Ёсць такая з'ява, калі вершы пішуцца з нейкіх, напрыклад, кавалкаў тэксту, якія ўжо існуюць у прыродзе. Памятаю, што мы тады гэта ўсё абмяркоўвалі актыўна з Верай Бурлак, сябе вось лічылі заснавальнікамі гэтага улапішызму, стваралі творы у гэтым рэчышчы. Там некаторыя творы пісаліся там радок пішу я, радок Вера, загіналі паперку, я не бачу, што піша яна не бачыць, што пішу я, і так вось пісалі. І нават часам друкавалі пад псеўданімамі. Сюды пад гэты кірунак таксама вельмі добра пасуе калажная тэхніка. Калісьці шмат кідалі ў паштовыя скрынкі газет з рэклямамі, і вось мы бралі гэтыя газеты, выразалі рэклямы, сумяшчалі там тэксты, карцінкі, і атрымліваліся даволі вясёлыя калажы. Напрыклад, Вера так вось нарэзала на палосачкі розных аб'яў, і там была рэкляма медыцынскага цэнтру, які займаўся вывядзеннем з запою, а іншы цэнтр там займаўся практалогіяй. І вось з адной рэкламы Вера выразала словы «ломка запой», а з іншай «замучил гемарой». Вось, а ў нас тады быў панкаўскі гурт, гэта было пакладзена на музыку, і атрымалася песня з двух радкоў, якія шмат разоў паўтараліся. Там «ломка запой, замучил гемарой», «ломка запой, замучил гемарой» і гэтак далей. Плюс мы з Верай спрабавалі выцягнуць нейкія дадатковыя сэнсы з самога гэтага слова «улапішызм». Што яно нам нагадвае? Тут і нейкая такая адсылка да французскай літаратурнай групы «Уліпо», якая якраз такі займалася вось гэтымі эксперыментамі ў рэчышчы камбінаторнай літаратуры. І лапа нейкая адчуваецца, што сімвалізуе тая лапа, мы таксама шмат разважалі. У лапу, пішы, ну і нейкі шыз тут таксама прысутнічае. Значыцца, можна пісаць нешта такое адным нам зразумелае. І мы нават пачыналі пісаць маніфест улапішызму, але так яго і не дапісалі. Напэўна, шкада, што не дапісалі, але, па-мойму, яшчэ нават не позна. Частка 6. Смерць. Ну, калі казаць пра смерць, якая на мяне паўплывала, то гэта, пэўна, відаць, найперш мой сябар паэт Дзеніс Хвастоўскі, які памёр, калі яму было ўсяго 25 гадоў. Калі я пра гэта даведаўся, то я ўсё думаў, чаму так адбылося і чым я магу цяпер, як бы дапамагчы Дзенісу. Прыгадаў, што ён марыў выдаць кнігу, а цяпер ужо ён сам не выдасць, і я тады вырашыў, што найлепшая памяць пра паэта – гэта выданне ягонай кнігі, гэта будзе як бы такі, помнік яму. І я пачаў збіраць ягоныя вершы, тыя, што недзе былі апублікаваны ў друку. Але самае галоўнае, што я тады кантактаваў з яго блізкімі, якія таксама пазнаёмілі мяне з Дзенісавымі рукапісамі, якіх я не бачыў, не ведаў раней. Дзенісава мама мне дала нават ксеракопію сшытка. Гэта было тое, як Дзеніс сам бачыў сваю кнігу. І я гэта зрабіў часткай кнігі, якую укладаў я. Атрымалася кніга пад назвай «Луг назад». Гэта назва ірландскага свята. Вось, а для Дзеніса ірландская і шатландская міфалогіі былі, чымсьці такім знакавым у ягоным творчым светапоглядзе.
Кніга выйшла ў 2006 годзе ў серыі «Бібліятэка Бумбамліта», але шкада, што маленькі наклад, і кніга стала хутка бібліяграфічнай рэдкасцю. Гэтая кніга, вось праца над ёй навучыла мяне таму, што, напэўна, толькі пісаць вершы гэта для мяне замала. Трэба займацца яшчэ чымсьці такім, вось, што дапамагала б, неяк так, напэўна, уваскрасаць паэтаў, якіх ужо з намі няма, прынамсі, каб іх творы жылі. Праз пэўны час я стаў менавіта архівістам, гэта стала маёй асноўнай прафесіяй ажно на 14 гадоў. Вось, і я тады укладаў ужо больш грунтоўныя, больш аб'ёмныя выданні, але першай была менавіта кніга Дзениса Хвастоўскага. Частка 7. Алкаголь. Калі я нейкі алкаголь ужываў, то на творчасці гэта звычайна ніяк не адбівалася. Мала таго, я не сказаў бы, каб гэта ўвогуле спрыяла творчасці. На мяне хутчэй паўплываў алкаголь, які ўжываў мой бацька. Для яго гэта проста такая згубная, шкодная звычка, якая вельмі негатыўна ўплывае на ягоныя паводзіны. Ён тады робіцца агрэсарам і аб'юзерам. І праз гэта ў маіх вершах з'явілася нямала нейкіх такіх негатыўных вобразаў, скажам так, ці адчуванне супраціву нейкай там такой вось чорнай сіле. Па-мойму, карэннямі гэта адтуль. Частка 8. Хобі. Магчыма, менавіта праз хобі і зацікаўленасць я у літаратуру і трапіў, скажам так. Проста я з ранняга дзяцінства захапляюся гісторыяй свайго гораду. Пачалося ўсё нават не з гісторыі, а з таго, што я любіў гартаць тэлефонныя даведнікі мінскія, і асабліва мяне цікавілі спісы вуліц у канцы. А вуліц, якіх толькі ў нас не было. Тое, што адразу згадваецца, гэта якая-небудзь там экскаватарная, радыятарная, меліярацыйная, басейная, гранатны завулак. Была нават вуліца стандартная, а былі завулкі ягадны, вішнёвы, якіх толькі назваў не было. І мне заўсёды было цікава, а як жа якая вуліца выглядае? Ці сапраўды, скажам, на вішнёвым завулку растуць вішні, сапраўды вуліца ціхая, ці сапраўды на ёй цішыня. У дзяцінстве я хацеў быць таксістам, бо ўжо добра ведаў горад, але ў выніку гэтага мне падалося мала, і я пачаў цікавіцца гісторыяй кожнай вуліцы, калі што было пабудавана, якія гістарычныя будынкі стаялі на месцы, напрыклад, вось гэтага хмарачоса, ці вось гэтага скверыка. Вядома ж, цікавілі і асобы, у гонар якіх названыя вуліцы. І я, калі вучыўся ў старэйшых класах, браў удзел у розных такіх краязнаўчых віктарынах, прысвечаных Мінску. Аднойчы я натрапіў у газеце на абвестку пра паэтычны конкурс пад назвай «Родны горад». І я тады напісаў верш. Гэта нават быў не зусім верш, я б цяпер сказаў, што гэта вершаваны нарыс. Бо калі я потым праз нейкі час паказаў яго Геннадзю Бураўкіну, той пачытаў, усміхнуўся і сказаў: «Зрыфмаваў усё, што ведаў». Тым не менш, я з гэтым вершы перамог спачатку ў нашым партызанскім раёне, і потым урэшце я удзельнічаў ужо у такой гарадской вечарыне. Яна адбывалася на сцэне дома літаратара, там я зноў прачытаў верш, і я трапіў таксама ў лік пераможцаў. І адразу ж пісьменнік Алесь Масарэнка запрасіў усіх пераможцаў конкурса на літаратурнае аб'яднанне пры часопісе «Першацвет». З'явіліся потым мае першыя публікацыі, і такім чынам я пачаў друкавацца.
зразумеў, што сапраўды мне хацелася б пісаць і выказвацца, і я адчуў такую вось літаратурную упэўненасць у сабе, але пачалося ўсё менавіта з хобі. Частка 9. Няўдача. Калі я вучыўся ў школе ў старэйшых класах, у мяне не надта ішлі дакладныя навукі, матэматыка, фізіка, хімія. Для мяне гэта былі суцэльныя няўдачы. Вось, і я ўжо тады ведаў, што у будучыні я свой лёс з імі звязваць не буду, бо ў мяне зусім іншыя здольнасці, схільнасці, інтарэсы. Але тым не менш, каб скончыць школу, каб атрымаць сярэднюю адукацыю, ўсё адно гэта мне трэба было упарта вучыць, зубрыць, рабіць шпаргалкі. І на матэматыку часам у мяне сыходзіла часу болей, чым на ўсе астатнія ўрокі разам узятыя, калі я рабіў хатнія заданні. Натуральна, што я адчуваў нейкую такую крыўду і раззлаванасць і на матэматыку, і на усю школьную праграму, але гэта ў мяне увасобілася у нейкія такія вершы нязгоды, з аднаго боку нязгоды, а з іншага з'яўлялася нейкая думка: калі я ўсё гэта вучу, то няхай яно неяк рассыплецца, разліецца па маёй паэзіі. Ну і я пачаў сыпаць гэтымі ўсімі тэрмінамі ў сваіх вершах. Там у мяне ёсць верш пад назвай «Матэматычная мясарэзка», які я напісаў гадоў у 16, і там ёсць такія радкі: «Я ў прастору бяздоннага неба гляджу, я ўвесь зрэзаны бісектрысамі. Не іду, не паўзу, не стаю, не ляжу, я ў нахіленую прызму ўпісаны. Навакол апафем, асімптот, медыян, непралазныя нетры страшэнныя, і засек мяне вугал у 100 радыян вастрынёю халодна-каменную. Каб якая другая пара была, то не ўпісаны ў прызму цяпер быў бы я наскрозь прагіпербалены парабалай, я наскрозь прапарабалены гіпербалай». Ну і гэтак далей. Так што можна сказаць, што матэматыка, якую я не любіў, адбілася на маёй паэзіі. Ну, прынамсі, на нейкі час. Частка 10. Страх. Калі зноў прыгадваць дзяцінства, то я ў дзяцінстве вельмі баяўся мёртвых дрэваў, асабліва такіх, з якіх ужо абсыпалася кара, у якіх абламанае галлё, натуральна, няма ніякай лістоты. Чамусьці я іх вельмі баяўся. Прыкладна гэтаксама, калі б там замест дрэваў стаялі, чалавечыя трупы. Трупаў я ў такім стане проста не бачыў, а дрэвы бачыў. Гэта ж таксама, па ідэі, дрэўныя трупы. І вось, калі, напрыклад, я ішоў з мамай разам па парку, а недзе ўдалечыні бачыў сухое мёртвае дрэва, я казаў маме: «Мама, а давай збочым на іншую сцяжынку». А мама кажа: «Тут пакуль няма іншай сцяжынкі». А я кажу: «А калі будзе, мы збочым?» А мама кажа: «Пакуль не бачна, пакуль вось стаяць густыя дрэвы, няма сцяжынкі». А я кажу тады: «Мама, а хадзем назад». Вось да такой ступені я баяўся гэтых дрэваў. А яшчэ я баяўся некаторых фотаздымкаў у падручніку прыватнай хірургіі 1934 году. Рэч у тым, што моя бабуля была медыкам, і у яе назапасілася даволі шмат кніг медыцынскіх яшчэ з яе студэнцкіх часоў. І вось я любіў разглядаць у дзяцінстве гэтыя кнігі. Там атлас анатоміі, вучэнне пра мышцы, вучэнне пра суставы, здаецца. І кнігі, дзе шмат было фотаздымкаў людзей з рознымі хваробамі. Асабліва я баяўся здымкаў людзей з базедавай хваробай, бо пры гэтай хваробе у людзей зрэнкі завужаныя, а самі вочы як бы на выкаце. Я гэтага вельмі баяўся,
але неяк адначасова хацелася і выпрабаваць сябе на смеласць. І памятаю, як я прыходжу на кухню з гэтай медычнай кнігай, і я кажу бабуле: а адгарні вось такую старонку. А сам адразу адварочваюся да вакна, закрываю вочы далонямі. Бабуля кажа: так, на гэтай старонцы нічога няма, толькі тэкст. Я так: праўда, толькі тэкст? А на наступнай што? Яна так: дядя хворы. А на наступнай: цёця хворая. Я так: ой, загарні. Вось, я пра тое, што страхі, у тым ліку дзіцячыя, яны, напэўна, ўсё ж такі на маёй творчасці адбіліся, і калі я хочу напісаць пра нешта такое злавеснае, то вобразы мёртвых дрэваў аднекуль таксама могуць вытыркнуцца, мабыць, з дзяцінства. Частка 11. Падзея ў свеце. Вядома ж, на пачатку на мяне, не толькі на мяне, вялікі адбітак наклаў Чарнобыль. Проста можна сказаць, што у беларускай паэзіі з'явілася нейкая такая плынь вершаў пра гэта. Стала адной з такіх тэм для некаторых аўтараў, нават ключавых. Для мяне, я не скажу, каб стала, але ўвогуле экалагічная тэматыка ў маіх вершах прысутнічае. Нават там, дзе няма наўпрост пра нейкія там экалагічныя праблемы. Пра праблемы як такія бывае пісаць і цяжка. Усё ж такі, напэўна, калі паэзія пераходзіць у публіцыстыку, гэта часта не на карысць паэзіі атрымліваецца. Але вось нейкая такая, зноў-такі, чорная злавеснасць у вершах з'явілася. І я памятаю, калі мне было гадоў, напэўна, яшчэ 19-20, я падрыхтаваў да друку кнігу, якая тады так і не выйшла. Вершы потым былі раскіданыя па іншых кнігах. Але на пачатку я назваў кнігу «Фініта ля трагедыя», а яе раздзелы былі «Энергаблок першы», «Энергаблок другі», «Энергаблок трэці» і «Энергаблок чацвёрты». Натуральна, што ў чацвёртым былі сабраныя самыя такія страшныя, жудасныя, пачварныя вершы. То бок, такі быў лейтматыў чагосьці такога страшнага, якое мусіць выбухнуць. Або ў прамым сэнсе, або ў пераносным. Але цікава, што вось выйшла некалькі выпускаў такой анталогіі пад назвай «Прайсці праз зону», і ў адзін з гэтых выпускаў патрапіў мой верш пад назвай «У доме без вокнаў» у раздзел вершаў маладых паэтаў пра Чарнобыль. Але рэч у тым, што ў гэтым маім вершы ні слова няма пра Чарнобыль, і ўвогуле ён пісаўся не пра Чарнобыль. Ён пісаўся як антымілітарысцкі верш. Я мог бы яго зачытаць, тым болей, што тэма для мяне таксама, у прынцыпе, недзе і знакавая. У доме без вокнаў. Мяне захапляе жаданне уваткнуць палку ў кола гісторыі, каб далей кацілася не па інерцыі, а сваім натуральным ходам. Мяне апантана бянтэжыць безвоблачная перспектыва, імпэтна патрапіць пад танк, ратуючыся ад камара. Мяне спусташае фатальнасць нявінных дзіцячых гульняў, бо калі спараваць крыжык з нулікам, атрымаецца прыцэл снайпера. Мяне палохае боль, які я адчую, калі засну жывым, а прачнуся забітым. Гэта верш 2000 года. Увогуле, калі свет трасуць нейкія глобальныя катаклізмы, то яны трасуць і паэзію. Частка 12. Іншы пісьменнік. Можа, я прыгадаю свайго сябра, якога зноў жа няма ўжо з намі, Сержа Менскевіча. Ён за мяне старэйшы, таму калі я толькі пачынаў, у яго ўжо было 2 выдадзеныя кніжкі. Адна празаічная, другая паэтычная. І вось
другая называлася «Праз галерэю». Калі я гэтую кніжку набыў, то я быў шмат чым уражаны. Я пабачыў, што у нас з ім шмат у чым блізкі светапогляд. Напрыклад, паліндромы мы пачыналі пісаць яшчэ незалежна адзін ад аднаго, то бок Серж пачаў пісаць раней за мяне, але я пра гэта нічога не ведаў. Але яшчэ мяне ўразіла прадмова да гэтай кнігі, дзе ён пісаў пра творчы метад, які ён распрацаваў разам з Алесем Туровічам, пра транслагізм, пра гэтыя адтулінкі-адсюлінкі, якія можна знайсці ў літаратурных тэкстах, і праз гэтыя адтулінкі-адсюлінкі патрапіць як бы ў іншую нейкую новую рэальнасць. І далей там пералік, якія ўвогуле могуць быць рэальнасці. Там і аб'ектыўная рэальнасць, і сюррэальнасць, і псеўдарэальнасць, і тэхнарэальнасць, там квазірэальнасць, і наркатычная рэальнасць. Вось, і звычайна нашыя даследчыкі, калі пішуць пра транслагізм, пра тэарэтычны бок творчасці Сержа Мінскевіча, чамусьці гэтаму моманту неяк малавата увагі надаюць. Але калі я гэта пабачыў, для мяне гэта было свайго кшталту адкрыццём. Мне падумалася, што ой, тут чалавек задаў цэлую праграму дзеянняў для цэлага літаратурнага пакалення, а можа нават не аднаго. Дык я пачаў круціць гэтымі каранямі, прэфіксамі і думаць, што ж я магу такое стварыць. Вось, скажем, там згадваецца тэхнарэальнасць, і спачатку да мяне прыйшла думка тэхнарэалізм. Уявілася нейкая такая навуковая фантастыка, там творы пра роботаў, пра якія-небудзь агрэгаты, аўтаматы, але потым падумалася, але тое, што я пішу, гэта як бы не рэалізм. Гэта бліжэй усё ж такі, відаць, да рамантызму. Хоць унутраны голас мне казаў, ды авангард, гэта ўсё авангард. Але здавалася, што авангард гэта неяк так трошкі збіта і банальна, а вось тэхнарамантызм гэта ўжо штосьці такое, што прыгучыць. У выніку я сказаў пары чалавекам, што вось мой творчы метад называецца тэхнарамантызм, але нікуды гэта больш не пайшло. Напрыклад, іншыя бомбамлітаўцы напісалі маніфесты, а я тады шчыра не разумеў, навошта мне яго пісаць, бо станеш як бы закладнікам гэтага маніфесту. У той час я проста гэта недзе там вусна сказаў пару чалавекам, і так атрымалася, што адным з гэтых пару чалавек быў Алесь Пашкевіч, на пачатку намеснік галоўнага рэдактара Першацвета. Яму спадабаліся мае вершы, і ён папрасіў мяне сабраць увогуле ўсё, што ў мяне ёсць, і даць яму, сказаў, выдадзім тваю кніжку. Для мяне тады было вельмі нечакана, бо мне на той момант было ўсяго толькі 17 гадоў. Алесь адабраў тое, што яму спадабалася. Спачатку вершы, потым, калі я ўжо апублікаваў сваю паліндромную паэму, Рогі гор папрасіў і паэму, і з усяго гэтага атрымалася кніжка Рогі гор. Вось, і там у прадмове Алесь Пашкевіч напісаў, што тэхнарамантызмам назваў свой кірунак малады паэт. І так яно было трошкі растыражавана, трапіла да некаторых літаратурных крытыкаў, і неяк так нават пайшоў гэты тэрмін у літаратурныя колы, скажем так. Частка 13. Дзіця. Ці паўплывалі дзеці на мяне як на пісьменніка. Тут такі цікавы момант. Дзіцячых вершаў у мяне амаль няма. Усё ж такі неяк так я больш прызвычаіўся дзецям чытаць творы іншых аўтараў, як мне здаецца, больш удалыя, чым атрымліваліся б у мяне
самога. Але потым старэйшы сын Кастусь сам пачаў пісаць вершы і прозу, і мы яго ў гэтым падтрымлівалі. Калі яму было 7 гадоў, у яго ўжо выйшла падборка вершаў у альманаху тэксты. А потым Кастусь пісаў ужо даволі аб'ёмныя празаічныя рэчы, цэлыя там аповесці пра сабак. Напрыклад, адна з аповесцяў называецца «Кае і проста сабачка». Прычым проста сабачка пішацца з адным словам, і гэта імя. Пісаў Кастусь гэта на невялічкіх аркушах паперы, якія сам жа потым і склейваў, то бок рабіў з гэтага як бы кніжачку. Я проста на нейкі час так захапіўся творчасцю Кастуся, што больш займаўся ягонай творчасцю, чым сваёй уласнай. Проста далей так атрымалася, што асобныя празаічныя творы Кастуся сталі асновай для драматургічных твораў калектыўных, якія потым ставіліся сямейным інклюзіў-тэатрам, і, то бок, яны ператвараліся ў спектаклі і набывалі сцэнічнае жыццё. І нейкі час я быў захоплены, відаць, больш тэатрам, чым літаратурай. Я і сам выконваў некаторыя сцэнічныя ролі, і мне гэта таксама вельмі падабалася. І нават калі б цяпер мне прапанавалі нейкую ролю на сцэне, я таксама не адмовіўся б. Ну, вось бачыце, пачаў з дзяцей і скончыў тэатрам. Частка 14. Боль. Вершы часам робяць тэрапеўтычны эфект, у тым ліку, калі адчуваеш нейкі боль, ці то фізычны, ці то маральны. Ну, я ўжо пра нешта такое казаў. Чарнобыль, вайна, няшчаснае каханне, але было, памятаю, што я выкарыстоўваў паэзію і каб суняць фізічны боль. Проста было такое, што ў далёкім 2001 годзе вот я захварэў, унутры мяне там нешта балела. Тады не разумеў, што са мной, да якога доктара звяртацца, а калі не ведаеш да якога, то думаеш, што з табой нешта страшнае, напрыдумляеш сябе чагосьці такога. Ну і я вырашыў неяк так перанакіраваць сваю свядомасць да напісання вершаў. Ну, але калі адчуваеш боль, то не надта іх і папішаш. Проста цяжка было засяродзіцца і напісаць што-небудзь прытомнае. І я тады пачаў пісаць завумныя вершы. Каб там у гэтых радках была толькі музыка, там рытм, мелодыка, але пра сэнс я не клапаціўся. Наадварот, стараўся пісаць наўмысна без сэнсу, таму ў мяне атрымаліся некалькі завумных вершаў. Адзін з іх, памятаю, называўся «Сікака флона бур». Пра што гэтыя вершы я не ведаю, не магу сказаць, яны ўяўляюць сябе суцэльную абракадабру. Я іх нікому не паказваў, не чытаў, нідзе не публікаваў, але тады яны мяне выратавалі. Раздзел 2. Творчыя прыёмы. Частка 1. Паэтычныя рытуалы. Я магу пісаць у любы час сутак, але галоўнае, каб я быў пры гэтым выспаны, нястомлены і у адпаведным такім узрушаным стане, ці наадварот заспакоеным. Тут па-рознаму бывае. Наконт рытуалаў, рытуалы ў мяне калісьці былі, але гэта было нядоўга, і гэта было даўно, і ў такі, відаць, нейкі не зусім ураджайны перыяд творчасці, калі хацелася нейкіх такіх дадатковых стымулаў. А я тады працаваў каля парка Перамогі, і альбо перад працай, альбо ў час абедзеннага перапынку я выходзіў туды пашпацыраваць, і там на тым месцы, дзе цяпер стаіць будынак музея Вялікай Айчыннай вайны, там раней былі два старыя завулачкі,
з хаткамі, пабудаванымі яшчэ, можа, на самым пачатку 20-го стагоддзя. Мяне гэта вельмі так уражвала, што вось парк, а ў ім захаваўся такі вось кавалачак старога прадмесця. І гэтыя завулкі называліся так незвычайна для Менска: першы басіялаўскі і другі басіялаўскі. Ну, назва гэтая мае татарскае паходжанне, і ў старых даведніках можна там пабачыць урочышча Бесіялаўка. Вось, ад яго яны і засталіся. І мне чамусьці тады здалося, што гэтае месца валодае нейкай асаблівай такой энергетыкай, якая можа ўплываць на творчасць. І вось я, значыцца, любіў туды заходзіць, прайсціся па гэтых завулачках, а потым сесці ў парку дзе-небудзь на лаўку і напісаць верш. Нейкі час мне здавалася, што так яно і ёсць, што гэта так даволі прадуктыўна атрымліваецца, але потым я ўсё ж такі пабачыў, што вершы, якія там напісаліся, гэта ў прынцыпе не найлепшыя мае вершы, што чагосьці ў іх усё ж такі не хапае. Удалыя вершы ўсё ж такі пісаліся сапраўды ў настроі ўзрушанасці, я б нават сказаў, у стане нейкага творчага драйву, калі вось унутры сябе я адчуваў нейкую такую плынь, якую цяжка ўтаймаваць, вобразы неяк самі прыходзілі, там рыфмы, калі яны былі, то таксама самі, усё само пісалася, карацей. Частка другая. Ці можна стварыць натхненне штучна? Мне здаецца, што гэта мой колішні рытуал, шпацыр па басіялаўскіх завулках. Гэта было нешта кшталту спробаў стварэння натхнення штучна, але насамрэч яно сапраўды прыходзіць нечакана, і я магу проста не ведаць, калі яно прыйдзе і які будзе мой наступны верш, пра што ён будзе, калі ён будзе. Гэта для мяне загадка. Это нешта такое не зусім спасцігальнае, але магу сказаць, што натхненне – гэта стан такой нейкай асаблівай, вялікай працаздольнасці, і ён можа датычыць нават не абавязкова паэзіі, бо акрамя паэзіі я, напрыклад, пішу і літаратуразнаўчыя артыкулы, і драматургічныя творы, і як мне здаецца, для паэзіі гэта адзін від натхнення, а для літаратуразнаўства ўжо другі від натхнення, і для мяне яны не перакрыжоўваюцца. Частка трэцяя. Ці ёсць у паэзіі момант самапрымусу? Па-мойму, у жыцці столькі розных спраў, для якіх самапрымус патрабуецца нашмат болей, чым у паэзіі. Вось, ну, сапраўды, шмат што прымушаеш сябе рабіць, а паэзія – гэта якраз тое, дзе не прымушаеш. Для мяне гэта тэрыторыя свабоды, дзе ўсё робіцца без прымусу. Адна з нямногіх, напэўна, спраў, дзе якраз без яго. Самапрымус тут магчымы хіба толькі тады, калі вось напісаў верш, падаецца, што добры верш, усё на месцы, але дзеля завяршэння кампазіцыі не хапае толькі нейкіх там пары радкоў, і вось гэтую пару радкоў пакутліва шукаеш, прычым могуць з'явіцца нават некалькі варыянтаў, і тады сядзіш, думаеш, які варыянт лепшы, і вось ужо у давядзенні верша да ладу на нейкай фінальнай стадыі гэты момант самапрымусу ўсё ж такі здараецца. Частка чацвёртая. Як знайсці час на паэзію? Па-мойму, жыццё можна ператварыць у нейкі такі даволі займальны квест. Вось ёсць нейкі ідэальны свет, у якім ты самарэалізоўваешся напоўніцу, у якім хапае часу на вершы, на нейкія іншыя спосабы творчай самарэалізацыі. І ёсць пры гэтым свет рэальны,
такі напоўнены рознымі побытавымі справамі, якія якраз такі гэтай самарэалізацыі замінаюць. Але можна ўявіць сабе, што ты жывеш у адным свеце, але шпіёніш на карысць іншага. І тады ўсё ўспрымаецца гэта лягчэй. Просто знаходзіш гэтыя хвіліны для творчасці там, дзе іх можа і не быць на першы погляд. Я, напрыклад, многія вершы напісаў дзе-небудзь або па дарозе кудысьці, або, напрыклад, у чаканні чагосьці або кагосьці. Напрыклад, на прыпынках транспарту у тэлефон занатоўваў. Або бывала такое, што дзеці гулялі на пляцоўцы, а я сядзеў на лаўцы і занатоўваў у тэлефон вершы. Пры вялікім жаданні час і магчымасці знайсці можна. Частка 5. З чаго пачынаюцца вершы? Яны могуць мець самую розную прыроду, скажем так. Могуць нарадзіцца з нейкага вобраза, з нейкай асацыяцыі, з нейкай парадаксальнай думкі, а могуць нарадзіцца, напрыклад, з унутранай мелодыі, якая на пачатку нават і слоў не мае. Мае толькі, напрыклад, рытм. Я гэты рытм, гэтую мелодыю унутры сябе адчуваю, прычым яна можа быць нават даволі складаная, у ёй гучаць там некалькі музычных інструментаў, але паколькі я сам нотнай граматай, напрыклад, не валодаю, то я гэта ўвасабляю менавіта ў словы. Крыніцай для нараджэння верша можа таксама сон быць. Мне калісьці падабалася пераўвасабляць мае сны, нейкія вобразы пабачыць у сне ў вершы. Просто, напрыклад, вядомы мастак Сальвадор Далі, ён часам, калі клаўся спаць, у руцэ заціскаў вялікі ключ, і калі ён засынаў, пальцы расціскаліся, ключ падаў на падлогу, і Сальвадор Далі спяшаўся ўстаць і гэта ўсё замаляваць, тое, што яму прыснілася. Я дакладна так вось не рабіў з ключом, але быў час, калі захапляўся гэтым снапісаннем, ці як гэта сказаць, што тут можна прыгадаць. Вось у мяне ёсць такі верш пад назвай «Элегія». Я лічу яго даволі ўдалым. Магу зачытаць пачатак. Дзяўчынка ў круглых тоўстых акулярах і куртачцы смарагдавага колеру без рухаў на зямлі ляжала. А нейкія бабулькі, здаецца, іх было 4, дзяўчынку спрабавалі ставіць дарозе перпендыкулярна. Але дзяўчынку не трымалі ногі, і падала яна ізноў, прычым на спіну, каб не пабіць, напэўна, акуляры. Тады бабулькі лаялі дзяўчынку, якая не рэагавала, і штурхалі яе сваімі бруднымі нагамі. Адна была ў валёнках і ў ватоўцы, бабулька, а астатнія таксама не князёўны, а прадстаўніцы ніжэйшага саслоўя. Бралі дзяўчынку за нагу ды за другую і валаклі праз двор. Аднак дзяўчынцы той было ўсё роўна. А мы якраз пацыравалі міма, паўз кветнік на старую вуліцу, двухпавярховымі драўлянымі дамамі забудаваную. Спачатку хацелі заступіцца за дзяўчынку, ды раптам зразумелі, што яна ахвяра юная таемнага містычнага абраду, якога мы не маем права парушаць. Дзяўчынка проста зомбі, і страшнага нічога тут няма. Праўда, навошта нам пляваць у жыватворную крыніцу эзатэрычных ведаў? І мы пайшлі сабе далей. А злосныя бабулькі дзяўчынку ў круглых акулярах працягвалі штурхаць і біць. Стаяла восень залатая. Нагамі тлустымі хапалі за каўнер і пачарнелымі рукамі па лужыне за валасы цягалі. А мы ішлі катацца на кульгавых арэлях, што стаялі ў парку і зморана парыпвалі. Тырын-дырын, тырын-дырын, тырын-дырын.
Ну, я нават увесь верш прачытаў. Так, гэта ўсё ад пачатку да канца мне прыснілася. Прычым, пішучы гэты верш, я імкнуўся захаваць гэтую логіку сну, менавіта так, як яно ўспрымалася ў сне. Аднойчы, калі я выступаў у школе, я прачытаў гэты верш, і адна вучаніца ў мяне спытала, а ці сапраўды вы ў сне вось так гэта ўсё ўспрымалі і сапраўды разумелі, што дзяўчынка зомбі. Я тады трошки задумаўся і прыйшоў да высновы, што не зусім. Я тады не так добра разумеў, што там адбываецца, а усведамленне, што яна, магчыма, зомбі, прыйшло да мяне, калі ўжо я гэты верш запісваў. І таму я магу сказаць, што ўсё ж такі, напэўна, цяжка занатаваць сон менавіта ў чыстым выглядзе. Усё ж такі ён праходзіць нейкую літаратурную апрацоўку. І ў мяне, напрыклад, ёсць іншы верш пад назвай «Ганс Фредерик». Там ужо мне прысніліся не вобразы, якія б паклаліся ў аснову верша, а менавіта паэтычныя радкі. То бок мне снілася, як я пісаў верш, нават як напісаў яго, але натуральна, што прачнуўшыся, я гэты верш узгадаць не мог. Я узгадаў толькі частку радкоў, якія мне прысніліся, ну, астатнюю частку проста ўжо дадумаў. З таго, што я непасрэдна бачу ў жыцці, або нават з таго, што я адчуваю, вершы таксама, безумоўна, нараджаюцца, але яны ў мяне найчасцей ператвараюцца ў нейкія алегорыі, і, напэўна, чытачы, калі іх чытаюць, яны не зусім разумеюць, што гэтыя вершы нарадзіла, але, па-мойму, гэта надае вершам пэўнай загадкавасці ці мастацкай абагульненасці, а, па-мойму, для паэзіі гэта плюс. У мяне ёсць, напрыклад, цыкл вершаў пра кампостэры, квіткі і кантралёраў. Гэтыя вершы, прынамсі, першыя з цыклю, яны рэальна прыдумляліся ў транспарце. Вось, там квіток або жыццё, падкраўшыся ззаду, спытаў кантралёр. От жартаўнік. Я таксама адказаў жартам і аддаў яму жыццё. Ну, натуральна, што я ніякаму кантралёру жыццё не аддаваў, інакш я тут ось зараз бы не сядзеў, не размаўляў бы. Ну, проста ўсё можна ператварыць у нейкі парадокс, у нейкі гратэск, давесці да абсурду. Ну, таксама пытанне, ці ўсё можна. Цікавае пытанне. Ну, проста калі падзеі самі па сабе абсурдныя, то як бы сваім абсурдам іх ужо не пераабсурдзіш. Што тут можна сказаць? Частка 6. Ці мае паэзія тэрапеўтычны эфект? Ці заўсёды паэзія вырастае з траўмы? Па-мойму, не заўсёды. Ну, проста калі ў чалавека траўма, ён можа змагацца з ёй самымі рознымі сродкамі, у тым ліку і паэзіяй. То бок, нехта, напрыклад, дастае цыгарэту, запальвае, нехта там пляшку піва адкаркоўвае, а нехта піша верш. Ну, хоць, вядома ж, ёсць і тыя, хто звяртаецца адразу да першага, другога і трэцяга. Ну, я ўсё ж такі да трэцяга. Выбіраю самы такі бяспечны і здаровы шлях. Ну, а наконт траўмы. Хутчэй, паэзія можа нараджацца не абавязкова з траўмы, але з пэўнай такой вось экзістэнцыйнай задачкі. Ну, вось чалавек жыве, робіць свае паўсядзённыя справы, і раптам яму страляе ў галаву, што вось, нешта не так, або я раблю нешта не так, ці калісьці я рабіў нешта не так, і яно адбіваецца на мне цяпер. Што я рабіў не так? І пачынаецца нейкі такі упарты самааналіз, па-мойму, які робіцца асновай для філасофскай лірыкі. Мая паэзія шмат у чым іранічная, але сапраўды яна шмат у чым утваралася, ну, ці з нейкага болю, ці проста з адчування нейкай праблемы. Іншая рэч, што яна
у выніку набывала такое вось пераўвасабленне, і часта, так бы мовіць, на выхадзе мае вершы уяўляюць мала агульнага з тым, што іх насамрэч спарадзіла. То бок я нават пачынаў пісаць пра нешта адно, а атрымлівалася пра нешта зусім іншае. Я лічу, што гэта добра, бо чытачам-то па вялікім рахунку ўсё адно, з чаго там гэты верш нарадзіўся, галоўнае вынік. Вось мне, напрыклад, неяк даволі нядаўна прыйшлі ў галаву такія словы: нас навучылі марыць і адвучылі дзейнічаць. І я думаў, што вось зараз я сяду і напішу філасофскі верлібр пра нейкія праблемы сучаснасці. Але замест верлібра мяне чамусьці пацягнула на сілабатоніку, і гэтая сілабатоніка мяне так закруціла, завіхурыла, паланіла, і ў выніку я напісаў вось што: нас навучылі марыць і адвучылі дзейнічаць. Па вечаровым бульвары хлопец бяжыць за дзеўчынай. Без яе не пражыць, вось і дагнаць стараецца. Ён за ёю бяжыць, а яна выпараецца. Вечарам на бульвары трэба ж такому адбыцца. Ён знайшоў сабе пару. Пара ў паветры клубіцца. Вось замест філасофіі атрымалася такая вось фантасмагорыя з гульнёй слоў. Калі я з сябе нешта выпісваю, мне, безумоўна, робіцца лепш. Я нават памятаю запіс у нейкім сваім даўнім дзённіку 1990 нейкага года. Там былі 3 радкі. Было дрэнна, напісаў верш, стала лепш. Натуральна, што і цяпер я звяртаюся да паэзіі, у тым ліку, калі хачу выказаць нейкія свае унутраныя, магчыма, трывогі, магчыма, страхі, магчыма, нейкую занепакоенасць або адчуванне нейкага экзістэнцыйнага, калі не тупіку, то нейкай пасткі. Яно ёсць. Частка 7. Як пачаць пісаць? Рэч у тым, што я пачаў пісаць рана, калі яшчэ не хадзіў у школу. Вось як толькі навучыўся трымаць у руках аловак, там пісаць нейкія літары, тады, можна сказаць, пачаў пісаць нейкія вершы. Вершы, вядома ж, былі такія дзіцячыя, адпаведныя майму тагачаснаму ўзросту. Магчыма, быў уплыў тых кніжак, якія там нам чыталі ў дзіцячым садку, або якія я дома разглядваў. Прычым пісаў я і вершы, і прозу, я прыдумляў цэлыя уяўныя, казачныя, фантастычныя вёскі, гарады, краіны і цэлыя планеты. Нават намаляваў як бы такі праект глобуса, на якім усе гэтыя краіны пазначаны. Гэтыя краіны я насяляў рознымі персанажамі, прыдумляў пра іх гісторыі. Але паколькі пісаць я яшчэ мог кепска, я маю на ўвазе у тэхнічным плане. Я кепска трымаў аловак і асадку, літары атрымліваліся вельмі крывыя, то мала што з гэтага аказалася ўвасобленым на паперы. Праўда, сёе-тое мама занатавала, бо я любіў, напрыклад, дома паказваць яшчэ такія лялечныя спектаклі, нарабіў там розных фігурак персанажаў, там з нейкіх каштанаў, склееных пластылінам, са шкарлупін грэцкіх арэхаў, з костачак. Такі быў у мяне дзіцячы вопыт. Мне цяжка сказаць, ці былі іранічнымі мае дзіцячыя вершы, таму што дзеці ставяцца з сур'ёзнасцю да таго, што ў дарослых можа выклікаць смех. Да сваіх фантазій, вось да сваіх гэтых уяўных герояў. Што лічыць пачаткам маёй сталай творчай дзейнасці,
Я не ведаю, магчыма, ужо той час, калі я усвядоміў, што вось гэта цалкам маё, што я буду займацца гэтым і ў сталым жыцці. Напэўна, калі я вырашыў упершыню вынесці свае вершы на публіку, а гэта было, калі я вучыўся ў 10 класе, я тады пачаў наведваць літаратурнае аб'яднанне пры часопісе «Першацвет». З'явілася нейкая творчая супольнасць аднадумцаў, якія таксама нешта пісалі. Ну і плюс быў нейкі большы стымул нешта пісаць, бо ось так ужо прыкладна уяўляеш сабе, што гэта можа быць там і надрукавана у тым ліку, што нехта вось цябе пачуе. Ну, нешта ад мяне тагачаснага засталося і цяпер, а нешта змянілася. Вось, напэўна, такі напаўіранічны стыль, ён у мяне прысутнічаў заўсёды, і мне памятаецца, што у тым самым «Першацвеце» быў агульны раздзел паэзія, проза, а для чагосьці такога смешнага, гумарыстычнага, сатырычнага быў адмысловы раздзел «Жароўня». Ну, мне гэта самому не надта падабалася, бо змяшчэнне вершаў у такім раздзеле гэта было чымсьці кшталту такога закадравага смеху. І часам тое, што друкавалася ў агульным раздзеле, магло выклікаць смех, а часам тое, што трапляла ў тую жароўню, было даволі сур'ёзным, калі так падумаць. Але я пра што? Я пра тое, што на пачатку рэдактары часам не ведалі, што рабіць з маёй паэзіяй. Змяшчаць у гумарыстычным раздзеле або ў сур'ёзным. То бок я парваў нейкія шаблоны у гэтым сэнсе, ці што? Частка 8. Паэт у жыцці і творчасці розныя асобы. Ці такі самы я ў жыцці, як і ў вершах. Магчыма, часам я бываю такі самы, але творчасць, яна часта прадугледжвае ўваходжанне ў нейкую адмысловую ролю. Я магу гэта сказаць, бо маю пэўны невялікі тэатральны вопыт, але такое вось пераўвасабленне, мне здаецца, паэту даецца лягчэй, чым актору, бо ўсё ж такі актор часта выконвае такую ролю, якая можа быць яму блізкая, але ўсё ж такі гэтую ролю найчасцей прыдумаў не ён сам. У паэта ўсё ж такі лірычны герой – гэта асоба больш інтымная, і якім бы ён там ні быў, ён усё ж такі вось паэту бліжэй, чым актору той самы персанаж. Рэч у тым, што чалавечая асоба сама па сабе вельмі складаная, і часам мы ловім сабе на думцы: ой, колькі ж ува мне гэтых я, прычым я такіх, якія часам самому сабе могуць быць нейкімі непрывабнымі, я, якое падуладна нейкім ці то слабасцям, ці то страхам, ці то нейкім кепскім звычкам. Ну і я не сказаў бы, каб іронія гэта ўсё, гэта самы асноўны складнік маёй паэзіі. Па-мойму, ўсё ж такі гэта адзін са складнікаў, але разам з іншымі гэта ўсё такая нейкая грымучая сумесь. Частка 9. Ці важная для паэта манера чытання? Як я знайшоў сваю манеру чытання? Ну, знайшоў я ўсё ж такі не адразу, а паступова. Калі я працаваў у часопісе «Першацвет», я быў старшынёй рады літаб'яднання, і мне даводзілася даволі часта арганізоўваць літаратурныя выступы ў школах, бібліятэках і, натуральна, выступаць самому. А часам бывала такое, што прыходзіш у школу, а вось гэтую літаратурную сустрэчу зрабілі або пасля урокаў, або замест апошняга уроку, і школьнікі туды прыходзілі ўжо такія трошкі узбаламучаныя, узвінчаныя, ну або стомленыя.
І натуральна, што ім было не зусім да літаратуры, не зусім да паэзіі. Натуральна, што калі будзеш чытаць неяк так ціха, манатонна, то цябе натуральна не ўспрымуць аніяк. І таму паступова у мяне выпрацавалася нейкая такая выразная манера, над якой, напэўна, я, не ведаю, свядома ці несвядома працаваў і надалей. Далучыўся да творчага руху «Бум-бам-літ». Тады мы практыкавалі выступы, напрыклад, у парках, на сцэнах, на розных такіх нечаканых даволі пляцоўках. Прычым выступы спалучалі з перформансамі, з нейкімі элементамі тэатралізацыі, там і грукалі ў тазік у тым ліку. Ну, з самых незвычайных выступаў было такое, што мяне і яшчэ некалькіх паэтаў запрасілі выступіць на дзень тэатра у палацы ветэранаў. Гэта быў 1999 год. І я выйшаў да мікрафона, пачаў чытаць вершы, у тым ліку верш «Вылазка мертвяка». Ну і у выніку нейкая жанчына не вытрымала маёй манеры чытання, выйшла да сцэны, схапіла мікрафон і паваліла яго на сцэну. Але не заўсёды рэакцыя была вось такая. Узгадваецца і іншае, як я чытаў свае вершы на свяце паэзіі ў Вязанцы, і пасля выступу да мяне падышла дзяўчынка і сказала: «Пасля вашых вершаў я абяцаю вывучыць беларускую мову». Я думаю, оба-на! Яшчэ наконт таго, чаму манера чытання для мяне важная. Вось калісьці я таксама з групай іншых паэтаў быў у Латвіі на сумесных беларуска-латышскіх выступах. Гэта быў 2000 год. Ну і пасля імпрэзы мы сабраліся на кватэры у аднаго з латышскіх літаратараў, і там вось адна дзяўчына пачала казаць, што у Латвіі цяпер мала хто разумее рускую мову, прынамсі, калі казаць пра моладзь. Ну і я вырашыў прачытаць верш, ну, тую самую «Вылазку мертвяка». Стараўся чытаць як мага больш па-акторску, там з нейкай жестыкуляцыяй, там ледзьве не поўзаючы па падлозе. І потым пытаюся ў той дзяўчыны: «Ну як, зразумела было?» І яна мне адказвае: «На 75%. То бок, яны як бы рускую мову кепска разумеюць, беларуская для іх увогуле мусіць быць экзотыкай. А тут, дзякуючы менавіта вось манеры, дзякуючы таму, што я не толькі чытаў, але і нешта там паказваў, яна гэта зразумела на 75%. Там не на 10, не на 20, а на 75. Гэта мне дало нейкую дадатковую падказку, што так, чытаць, выступаць трэба менавіта вось так. Тады больш народу цябе зразумее. Частка 10. Што найперш, сэнс ці форма? Гэта сапраўды бывае па-рознаму, залежыць ад таго, як да мяне гэты верш прыходзіць. Калі ў аснове яго музычны пачатак, то мне уяўляецца нейкі такі матыўчык, нейкі рытм і, магчыма, пару ключавых словаў ці радкоў. Пажадана, каб у радках гэтых быў нейкі вобраз, або нейкі парадокс, або нейкае сугучча, ну а далей ужо як пойдзе. Часам бывае так, што пачну верш і не ведаю, як скончыць, бо якраз такі пераважае гэты такі вось рытм, гэтая музыка, а якія там мусяць быць словы, а хто іх ведае. Часам я добра адчуваю, напрыклад, з якіх гукаў могуць складацца радкі. То бок, напрыклад, я выразна адчуваю, што там мусіць гук А некалькі разоў паўтарыцца, а гуку У там быць не мусіць. Вось да такога ўзроўню гэта даходзіць. А бывае наадварот. Усю вагу на сябе, скажам так, бяруць словы, нейкі сэнсавы пачатак, тады музыка адступае ў бок, і ўжо атрымліваецца верлібр часцей за ўсё.
мяне сапраўды заварожваюць моўныя сугуччы. Яны часам робяцца асновай для некаторых вершаў. Вось калі я пісаў верш «Кавалер Валерка», то адразу вось мяне зачаравала гэта такая магія паўтораў. Там Настя, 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 Настяна. Там Дашка, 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 да. І далей. То бок, пішучы там усё астатняе, я адштурхоўваўся менавіта ад гэтага. А бывае так, што я адштурхоўваюся ўвогуле ад абдрукоўкі. Вось нездарма прадстаўнікі некаторых авангардысцкіх літаратурных плыняў яшчэ пачатку 20-го стагоддзя любілі абдрукоўкі, прасілі рэдактараў нават іх не выпраўляць. Я так аднойчы набраў замест слова «музыка» слова «мкхеа», і мне гэтае слово спадабалася нейкай такой вось хаатычнай нагрувашчанасцю, нейкай такой нераўнамернасцю. Вось калі спачатку нагрувашчаны зычныя гукі асобна, а потым асобна галосныя, там мкхеа. Ну і я так вырашыў над гэтым наватворам трошкі памедытаваць, і ў мяне нарадзіўся верш з адпаведнай назвай. Там я набіраў, а клавішы не слухаліся, там клавішы самі беглі і гэтак далей. Частка 11. Ці карысна рабіць нататкі? Наконт нататак скажу так, што калі ў мяне з'яўляюцца нейкія больш-менш вобразныя думкі, яны ў мяне або адразу, або праз нейкі час увасабляюцца такі ў верш. Іншая рэч, што я час ад часу вяду дзённікі, дзе проста занатоўваю тое, што адбываецца, тое, што адчуваю. Раней я іх вёў рэгулярна у студэнцкія гады, і трохі пазней гэта неяк так у мяне атрымлівалася вытрымліваць нейкі такі тэмпарытм запісаў. Я мог штодня нават па некалькі старонак чагосьці занатоўваць часам. Часам па некалькі радкоў, але потым здаралася такое, што я гэта ўсё кідаю і вяртаюся да дзённіка толькі праз нейкі пэўны час. Гэта празаічныя дзённікі, і я не сказаў бы, каб яны неяк дапамагалі менавіта ў паэзіі, проста я заўсёды меў нейкі прыцэл, што буду пісаць і празаічныя творы, і там, напрыклад, гэта мне дапаможа ў распрацоўцы нейкіх персанажаў, або што нейкага персанажа я буду спісваць часова з сябе, і нейкія мае там даўнія развагі тут маглі б прыдацца. Але ў выніку неяк так атрымалася, што бліжэй мне за прозу драматургія, і там розныя персанажы, і тут я ўжо магу прамаўляць за кожнага, але чамусьці зноў-такі да сваіх нейкіх занатовак я тут звяртаюся рэдка. Я іх часам пераглядаў, каб неяк так больш зразумець сябе, або каб узгадаць нейкія там падзеі мінулага, бо, напрыклад, на пачатку 21-го стагоддзя шмат хто пачаў цікавіцца дзейнасцю таго самага бумбамліта, і я гэта апублікаваў у альманаху «Тэксты». Там у мяне публікацыя пад назвай «Дзённік бумбамлітаўца». Частка 12. Чарнавікі. Я не сказаў бы, што чарнавік гэта заўсёды амаль чыставік. Што гэта сабе уяўляла? Нейкі шматок паперы, але шматок звычайна роўны. І там запісаны верш, звычайна з нейкімі мінімальнымі праўкамі, але было пару вершаў, дзе я шмат крэсляў, рэальна шмат, бо тое, што прыдумлялася, ніяк мяне не магло задаволіць. Вось неяк яно гучала для мяне самога непераканаўча. А ўвогуле апошнія некалькі гадоў я занатоўваю свае вершы пераважна ў тэлефон, бо гэта зручна.
У мяне спачатку з'яўляецца хваля. І на гэтай хвалі я пішу верш, прычым стараюся яго напісаць, пакуль хваля не знікла, пакуль не адхлынула яна нікуды. Бо калі гэта трымаць выключна ў галаве, то я рызыкую гэта проста забыць. У мяне такое часам бывала. Калі верш невялікі, то ён пішацца звычайна адразу. Калі нешта такое маштабнае, то так, я спачатку занатоўваю нейкую аснову, але я гэта прагаворваю, чытаю, прычым у тым ліку і ў голас, бо для мяне часта важнае менавіта яго гучанне. Наколькі гэта будзе гучаць, грымець і сатрасаць сцены. Або наадварот, наколькі гэта будзе закалыхваць, замедытоўваць. Эпілог. 4 парады тым, хто піша. Па-першае, трэба працаваць шмат над сабой, даваць самому сабе нейкія маленькія творчыя заданні. Ну, скажем, напісаць празаічную мініятурку, там, дзе было б пра тое і тое. Ой, але адразу скажу, што сам я такога не рабіў для сябе. Лёгкі самапрымус можа тут і не зашкодзіць, але не адчайвацца, калі будзе нешта або не атрымлівацца, або атрымлівацца штосьці такое, што будзе мець выключна такі лабараторны характар не для друку. Умець злавіць натхненне і не выпусціць, бо мы часам яго выпускаем, і яно недзе выпараецца, губляецца, а магло б пераўвасобіцца ў вершы. Трэба вучыцца лавіць момант, занатоўваць прынамсі нейкую аснову, а калі ёсць аснова, то лёгка будзе дапрацаваць і зрабіць потым нешта вартаснае. А можа і адразу прыйсці вартаснае. Трэба шмат чытаць іншых аўтараў, прычым як сучаснікаў, так і папярэднікаў, бо тады ўвогуле даведваешся пра тое, як можна пісаць, але тут можа быць і штуршок ад адваротнага. Напрыклад, прачытаў нейкага аўтара, але творчасць цябе зачапіла з нейкага не зусім станоўчага боку, і тады думаеш, а вось я напішу пра гэта інакш. Здаецца, карты ў рукі, можаш адштурхоўвацца ад сябе, ад свайго вопыту, ад сваёй творчай манеры. Так, яшчэ, па-мойму, для паэта даволі істотная рэч, істотная здольнасць – гэта у адным заўважаць іншае. Вось у звыклым нязвыклае, або наадварот, у нязвыклым звыклае, у будзённым узвышанае, у смешным сур'ёзнае, у шэрым каляровае. Вось калі ўжо казаць пра нейкія творчыя заданні, то нейкія з іх мусяць датычыць чагосьці такога. Але нават калі так атрымаецца, што заўважыш, здавалася б, нешта незаўважнае, і акажацца потым, што іншыя таксама гэта заўважаюць, то тут не трэба адчайвацца, бо вось бывае, пішаш глыбока асабісты верш, на 100% упэўнены, што пішаш пра сябе, пра нейкія свае праблемы, пра нейкае сваё ўнутранае я, потым гэта публікуеш, і нехта кажа: «Ой, а гэта ж быццам бы пра мяне напісана». Гэта сведчыць пра тое, што верш атрымаўся, бо у паэзіі ўсё ж такі мусіць прысутнічаць нейкі такі чыннік, які людзей збліжае. Ці мае пісьменніцтва тэрапеўтычны эфект? Віктару Жыбулю паэзія дапамагае суняць маральны і фізічны боль. Было дрэнна, напісаў верш, стала лепш, адзначае ён у дзённіку. Ева Вежнавец кажа, што літаратура ніяк не ўплывае на ейны эмацыйны стан, які вагаецца ад пікаў да ўпадкаў. Саша Філіпенка таксама зазначае, што піша не дзеля прапрацоўкі ўласных траўмаў, а каб проста распавесці гісторыі, якія зрэшты робяцца тэрапеўтычнымі для чытачоў. Сваім адчуваннем працэсу пісьма беларускія аўтары і аўтаркі дзеляцца ў падкасце «Літрадыё. Адкуль бяруцца кнігі».